У 18 стагоддзі на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, якое было значна ліберальнейшым за заходнюю Еўропу ў пытанні гомасексуальнасці, жыў магнат Януш Александр Сангушка 1712-1775 гады. Ён валодаў рэзідэнцыяй у Дубно. Брэсцкі камендант Марцін Матушевіч пісаў пра яго. Па смерці свайго бацькі, князя Паўла Сангушкі, пусціўся на ўсялякія шаласці, асабліва прыцягваў мужчын да сваіх спраў. Гэта адно з нямногіх пісьмовых сведчанняў пра гомасексуальнасць прадстаўнікоў вышэйшай шляхты ВКЛ. Цікава, што ў статуце ВКЛ за 1588 год не было ніякіх пакаранняў за гомасексуальныя дзеянні. Такія справы аддаваліся на адкуп царкве, а праваслаўная царква была даволі мяккай. Вінаватых максімум адлучалі ад царквы на 5 гадоў. Усё змянілася з уключэннем нашых зямель у склад расійскай імперыі, калі ў 1835 годзе у свод крымінальных законаў увялі артыкул замужалоўства. А далей рэпрэсіі толькі набіралі свае абароты да сённяшняга дня, калі мы бачым, як расійская гамафобная нарацыя працягвае квітнець.